Васіль Быкаў, «Жураўліны крык», частка чацвёртая. Злосны на старшыну за тую пагрозу і ўзрушаны небяспекай, пшанічна нерухома пастаяў з хвіліну, разбіраючыся ў пачуццях, а потым амаль раптам, прыняўшы нейкае рашэнне, нягучна кінуў цемру. «Хопіць! Так, хопіць! Хопіць мясіць гразь па гэтых разбітых дарогах, хопіць гібець на сцюжы, галадаць, хопіць пакутаваць ад страху, капаць, перакопваць зямлю, глухнуць у баях, дзе толькі кроў, раны і смерць. Даўно ўжо пшанічны прыглядаўся, чакаў зручнага выпадку, вагаўся і баяўся, але цяпер, трапіўшы ў тую мышалоўку, канчаткова рашыўся. Свая рубашка бліжэй да цела, а жыццё для яго даражэй за ўсё, і захаваць яго можна, толькі кінуўшы зброю і здаўшыся немцаў. А вось не заб'юць, дарма, што столькі баюць пра іх. Пшанічны не дзіця і ведае, што і немцы людзі». Вецер усё гудзеў у вушах, астуджаў твар, і каб затуліцца ад яго і аддацца думкам, пшанічны зноў схаваўся ў акопе. Траншэі ён вырашыў не капаць, хай гэта робіць глечак, а ён ужо адкапаў сваё. Пакідай тут яму не шкада нікога, старшына зубасты і грызотны, як фельдфебер. Вітька свіст, блатняк і брахун, усё мурло ды мурло. Праўда, ён і астатніх, апроч хіба Карпенькі, таксама называе аднымі мянушкамі. А ўсе ў яго паніч, фішар вучоны, глечак салага, але ж яны ўсе маладзейшыя, а ён пшанічны, разаў паўтара старэйшы за кожнага, хіба толькі Карпенка такого ж узросту. А ўсе то сапраўды паніч, распешчаны ў дзяцінстве беларучка, майстар на навуку і гультай у працы. Глечак зусім дзіця зялёнае, паслухмяны, але як трэба не абстраляны, баязлівы, з такім не дужа весела ў баі. Фішар падслепаваты кніжнік, а вінтоўкі стрэльнуць не ўмее, заплюшчвае вочы, калі націскае на спуск, вось і ваюць такімі. Хіба з імі адужаеш тых абучаных узброеных адменнай загранічнай як цацка зброяй, аўтаматамі ды кулямётамі, што страляюць, бо швейныя машынкі шыюць. У зацішку акопа, чутна, як непадалёку, дзяўбе зямлю глечак, зрэдку парыпваюць на ветры дзверы старожкі, і шуміць высвіствае сваю восеньскую песню «Сохлы быльнёх у канаве». Пшанічны даеў вынятыя з кішэні рэшткі сала і, сашчапіўшы рукі, сцішыўся, аддаўся журбоце думак. Няладна і гаротна склалася жыццё гэтага чалавека. Першыя ўражанні крыўды ўчэпістай доўга трымаюцца ў чалавечых пачуццях. Іван, як цяпер памятае, тое цяжкае галоднае лета, калі бабы з суседняй вёскі Альхоўкі з вялікай дня выходзілі на ўзмешкі, збіралі шчаўе, крапіву, пухлі з голаду, дзеці і старыя. Чорныя і маўклівыя ад гора, усю вясну хадзілі ў поле паўз хутар альхоўскія мужыкі. Людзі елі траву, таўклі кару з дрэў, церлі мякіну, рады былі якой жменцы пазаддзя, каб падмяшаць у травяністую агідную страву, склеіць страўнікі. У іх на хутары таксама было не густа, але травы не елі, даіліся дзве каровы, і ў свірані ў засеках сёе-тое яшчэ мелася. У тое лета лёс звёў 13-гадовага Івана з вясковым дзецюком Яшкам. І ад таго, што ў свой час пшанічны памыліўся ў выбары між ім і бацькам, усё жыццё пасля ён горка наракаў на сябе. Аднойчы на нейкае свята Пятра ці Сёмуху у дрымотны летні адвячорак, калі паніжэлае сонца губляе свой спякотны напор, 13-гадовы Іванка вяртаўся на хутар. Незадоўга перад тым бацькі прыехалі з кірмашу, і ён адвёў на падлесак каня, спутаў і пусціў пасвіцца. Падыходзячы ўжо на высокае брамы панадворка, хлопец учуў гамонку ў двары, жаласны жаночы голас і рэдкае, незадаволенае пакырхванне бацькі. Бацька ў новай святочнай сарочцы і камізэльцы сядзеў на прыступках ганка і пасопаў люлькай, а побач, згорбіўшыся і затуліўшы твар, нізка завязанай хусціткай, стаяла ўдава Міроніха, іх нейкая далёкая сваячка, яна плакала і нечага прасіла.
У той час, як Іван зайшоў на панадворак, якраз наступіла паўза. Кабета з просьбай і страхам глядзела на бацьку, прыкрыўшы рашком хусткі рот. А бацька злосна, як адразу заўважыў хлопец, чмыхаў клубамі дыму і маўчаў. «Ладна», – урэшце азваўся ён, – «хай прыйдзе, дам спут. А заўтра на зорцы, каб быў тут. Касы не трэба, касу маю возьме». Кабета перастала плакаць, высмаркалася і пачала дзякаваць, а бацька ўзняўся і пайшоў з ганка. Назаўтра ранечкай маці, як звычайна, ласкава разбудзіла Іванку на гары, падала завязаны ў ручнік сняданак, кавалак вяндліны і акраец хлеба. Ён заўсёды ў такую пару насіў бацьку ў поле снедаць, але гэты раз ежа было ўдвая болей, чым калі раней. Іванка здагадаўся, што гэта па магатару. Работнікаў яны наймалі раней, у касьбу, жніво, малацьбу, але трымалі нядоўга. Бацька быў патрабавальны, сам цягавіты ў працы, дужы, і мала хто мог дагадзіць яму. Выйшаўшы з алешніку, Іван убачыў на палову скошаны лужок, і ў канцы яго бацьку і яшку цераха. Але, відаць, нешта там здарылася, бо яны не касілі, а стаялі адзін насупраць другога. Бацька адной рукой трымаў зламаную ў шыйцы касу, другой касільна і злосна пазіраў на яшку. А дзяцюк у зрэбнай кашулі з падкасанымі да калень нагавіцамі чухаў худыя грудзі і апраўдываўся. «Дзядзечка Супрун, далі бог незнарок, замахнуўся, а яна не каўзнулася аб камень і адляцела». «Лайдак пракляты, гультаіна пархатая!» – крычаў бацька, трасучы густой з ляжалай барадой. «Такую касу спляжу! Нябось чужое, га? Каб сваю то інакш бы глядзеў! Басота ты! Іх ты!» Ён кінуў касу аберуч, схапіў касільна, замахнуўся і, крычучы ўсё болей, звярэючы, пачаў ім біць хлопца па галаве, руках, якія ўзяў той, каб засланіцца. Іван адчуў, як самлелі ад страху, а болі ад узрушлівай непрыемнасці яго ногі. Хлапец баяўся і хацеў закрычаць на бацьку, каб спыніць яго шаленства. Яму шкада было ціхага неадужага дзецюка, аматара рыбнай лоўлі. Зайздроснага знаўцу усіх навакольных лясных спраў. Але Іван не закрычаў, а памалу ішоў да іх, хоць яму хацелася ўцячы адсюль, каб не бачыць і не чуць нічога. За зламаную касу яшка працаваў у іх лішні тыдзень. Стагаваў, сушыў, звозіў сена, затым яшчэ памагаў жніво. Іван да яго ставіўся добразычліва. Пасля таго выпадку на сенажаці ён маўкліва адчуваў і сваю вінаватасць, і таемную невыразную крыўду. Яны пасябравалі, хадзілі разам купацца, ставілі на кратоў пасткі і ніколі не гаварылі пра бацьку. Іван ведаў, што яшка ненавідзіць гаспадара. Гэтая яго непрыязнасць неўзаметку перадалася і маладому пшанічнаму. Ён адчуваў, што бацька сквапны, злы, несправядлівы чалавек, што гэта нядобра. Мінула некалькі год. Іван улёг у сялянскую працу і наперакор сабе ва ўсім цягнуўся за бацькам, які бязлітасна школіў сына ў няхітрай земляробчай навуцы, што спасціг на практыцы сам. Яшка неўзабаве пайшоў на службу ў чырвоную армію, адслужыў там 2 гады і вярнуўся ў вёску інакшым, пасталелым і паразумнелым чалавекам. Праз нейкі час ён стаў завадатарам усіх маладзёжных спраў у вёсцы, пачаўшы гэтую сваю дзейнасць з гуртка ваяўнічых бязбожнікаў. Іван наогул стараніўся вясковых хлопцаў, у вёску хадзіў, калі ў святы на вечарынкі, а так жыў дзікавата, сваім хутарам, гаспадаркай, пад штодзённым бацькоўскім кантролем. Але ўзаемная прывязанасць маладога пшанічнага і былога парабка Яшкі, відаць, захавалася ў сэрцах абодвух. І вось аднойчы, у познюю восень, сустрэўшыся на вясковым выгане, Якаў запрасіў прыходзіць увечары, паглядзець на рэпетыцыі бязбожнай п'есы. Іван не падумаў тады, як да таго паставіцца бацька, згадзіўся. Увечары намазаў дзёгцем юхтавыя боты, апрануў паддзёўку і пайшоў. Там яму спадабалася, хоць ён сам не ўдзельнічаў у п'есе, але затое паглядзець на іншых было цікава.
Пасля ён зачасціў тую пахілую ўдовіну хаціну, бліжэй сышоўся з хлопцамі і дзяўчатамі, яго не крыўдзілі, хоць часам нязлосна кпілі і жартам абзывалі маладым падкулачнікам. І вось аб гэтым неяк даведаўся бацька. І аднойчы ў ранку, заходзячыся ад злосці, накрычаў на Івана, выцяў аброццю маці, калі тая заступілася за яго, і пагразіў выгнаць з хаты бязбожніка сына, які ганьбіў на старасці бацькаву годнасць. Івана было вельмі крыўдна, але даўняя закаранелая прывычка ва ўсім падпарадкоўвацца бацькавай волі ўзяла сваё, і ён перастаў наведваць Яшку. Якаў гэта заўважыў, і аднойчы, разам вяртаючыся з млына, яны шчыра разгаварыліся. Гаварыў, праўда, Яшка. Іван слухаў, бо па натуры быў маўклівы, але не згадзіцца з хлопцам не мог. А Якаў расказваў пра класавую барацьбу, пра крушэнне прыватна-ўладніцкіх звычаяў, пра тое, што стары пшанічны вясковы міраед, што ён змардаваў яго, Іванаву маці, бы батрака заездзіў самога Івана, што ён гатовы задушыцца ад сквапнасці. «Слухай, як ты жывеш з ім? Я ўцёк бы ад такога злыдня. Хіба ён бацька табе?» Івану было вельмі кепска. Яны ішлі тады па ціхай пясчанай дарозе, загружанымі вазамі, і ў яго вачах, наганяючы неадольную млосць, мільгалі і мільгалі колы. Ён верыў Яшку і разумеў, што лепей было б яму парваць з бацькам, пайсці на свой хлеб. Як-небудзь пражыў бы, але на гэта не хапала адвагі. Так як след не самкнуўшыся назаўжды разышоўся яго шлях з грамадой, з тымі, якія б далі яму веру ў жыццё, уласную годнасць і, можа, засцераглі б душу ад нястерпных пакут адзіноцтва. Далей, праз які год ці два, бацьку раскулачылі, забралі ў сельсавет увесь іхні набытак, апісалі будынкі, а самога з маткай саслалі. Іван тую зіму жыў у мястэчку ў дзядзькі і вучыўся ў сямігодцы. Дзядзька быў неблагі чалавек, майстравіты на ўсе рукі, з пляменнікам ён абыходзіўся нараўне са сваімі трыма дочкамі і нічым не дакараў яго. Але па галоўных прыкметах і дробязях юнак згадваў, што ён тут усё ж лішні, што ён чужы, і ад таго Івану не было радасці. Вучыўся ён неблага, разумеў і любіў матэматыку, і пасля сямігодкі падаў дакументы ў настаўніцкі тэхнікум. Ён чакаў экзаменаў, чакаў і марыў, бачыў у сваім студэнцтве адзіны шчаслівы выхад з таго ліха, у якое яго загнала жыццё. Але на экзамены яго не выклікалі, дакументы неўзабаве вярнулі, і ў казённыя паперы холадна тлумачылася, што прыняць яго ў тэхнікум нельга, бо ён сын кулака. Гэта было вялізным горам для маладога пшанічнага, большым за тое раскулашванне, якога яму не давялося бачыць першай сапраўднай незагойнай крыўдай душы. Іван падумаў, што ён не такі, як усе, што бацька ў цень, як праклён, цяпер будзе засціць жыццёвы шлях сына. Але перайначыць, што здавалася яму, ўжо было позна. Пасля няўдалай спробы вучыцца далей, пшанічны ўжо рослы, прывычны да працы дзяцюк, з год прызвычаіўся каля дзядзькі да мулярскай справы, а затым пайшоў у горад шукаць свайго хлеба і свайго шчасця. У Бранску ён паступіў у мулярскую арцель, трапіў у брыгаду такіх жа, як сам маладых хлопцаў, мураваў фабрычныя гмахі, на вузкіх дашчатых сцежках ганяў тачкі зрошчанай. Па страмянках цягаў на паверхні цэглу. Сябе ён не шкадаваў. Працаваў запалам, з бацькавай цягавітасцю, і гэта неўзабаве заўважылі сябры і начальства. Яго хвалілі на сходах, ставілі ў прыклад іншым, і хлопец пакрысе пачаў забывацца на сваю ўшчэрбнасць і няшчаснасць. Пра бацькоў ён не гаварыў нічога, пісьмаў ад іх не атрымліваў і не ведаў, дзе яны і што. Часам, калі ўночы снілася што-небудзь з дзяцінства, тады агартала жаласлівасць да ціхай, забітай маткі. Бацьку ён не спагадаў, ведаў, ён і там, гэткі ж сквапны, злы і зацяты.
У той час на будоўлі стварылі камсамольскую ячэйку. Многія хлопцы паўступалі ў камсамол і, вядома, пацягнулі туды і лепшага муляра пшанічнага. Ён падумаў, крыху разважыў, а пасля, захвочаны давер'ем і павесялелы ўжо ад былой нягоды, паверыў, што і ён можа стаць чалавекам, пісаў заяву. На сходзе запатрабавалі расказаць усё пра сябе, бацькоў і радню, і калі пачулі, што ён сын кулака хутаранца, у прыёме пшанічнаму адмовілі. Ён цяжка перажываў, дзён колькі не хадзіў на працу, пластом ляжаў у інтэрнаце. Здарылася так, што не знайшлося нікога, хто быў бы да яго бліжэй за ўсіх. Суцешыў тую хвіліну, абнадзеяў, да яго раптам перамяніліся ўсе дружбакі. Пачалі чужацца хлопцы, трымацца асобна сваёй камсамольскай кампаніі. Гэта было незабыўнае да смерці крыўда. Іван Пшанічны ўжо канчаткова уверыўся ў сваю адверджанасць, і яго ўпартае сэрца прагнула помсты. Ён паехаў з Бранска, жыў колькі часу ў Данбасе, працаваў на шахтах і ўсюды памятаў, што ён не раўня іншым, што ён класавы вораг, што між ім і людзьмі пралегла глыбокая праваліна ў жыцці. Часам ён імкнуўся забыцца на гэта ў працы, часам у гарэлцы, але яна не забывалася, не міналася ніяк і нідзе. Аб гэтым яму напомнілі ў ваенкамаце, калі прызывалі ў войска. «Ты сын кулака, і будзеш служыць у рабочым батальёне», – сказаў заклапочаны мітуслівы капітан. І Пшанічны стаў чырвонаармейцам працоўнага батальёна. Трохі вучыўся вайсковай справе, а больш працаваў. Будаваў чыгункі, масты, тунэлі. Гэта было ў Сібіры. Узімку ён налаўчыўся ездзіць на лыжах. У спаборніцтвах аднойчы заняў першынство. І калі неяк сталі арганізоўваць лыжны агітацыйны прабег на 200 кіламетраў, то ў ліку лепшых лыжнікаў запісалі і Пшанічнага. Ён быў рады вылучыцца, хоць гэтай сваёй якасцю, але і тут чорным катком з'явілася на яго дарозе мінулае. Ужо са старту яго вярнуў камісар. Сказаў, што яму ехаць нельга, бо ў яго, чырвонаармейца Пшанічнага, не ўсё ў парадку з біяграфіяй. Пасля яшчэ было многа дробных і вялікіх крыўд, якія параджаліся яго бацькоўскім мінулым, і Пшанічны скарыўся. Саступіў у бок. Не лез болей туды, дзе былі не такія, як ён, людзі. Толькі сам сабе, сам для сябе, наперакор усім, такі воўчы дэвіз засвоіў пакрысе Іван Пшанічны. Ён не грэбаваў нічым. Калі тое трэба было, хлусіў, краў, ашукваў. Да слабейшых у яго заўжды накіпала нянавісць. Дужэйшых ён пабольваўся і ненавідзіў. Ён румеў, рабіўся нягодны, нялюдскі, злы, нядобры, як бацька, але перайначыць сябе ўжо не мог і каціўся ўсё болей туды, куды гнала чалавека ягоная крыўда і злосць. Калі пачалася вайна, і нямецкія войскі хлынулі на нашыя землі, сярод вялізнага мора, бяды і слёз быў адзін чалавек, які таемна радаваўся. Гэтым чалавекам быў баец запаснога батальёна Іван Пшанічны, які затым стаў франтавіком і сёння вось займеў канчатковы намер здацца ў палон.